Часам піша, маўляў, я ўцягваю палітычныя працэсы ў тэму урбаністыкі. Але насамрэч менавіта на іх планеце палітыкі-аўтакраты прымаюць непасрэдны ўдзел у планаванні гарадоў, што вельмі пагана. У дэмакратычных грамадствах гарадская ўлада абіраецца асобна ад дзяржаўнай, што дае жыхарам больш адказнасці і правоў над сваімі гарадамі. Но не можа прэзідэнт краіны ў такой сістэме шахтаваць мэра сталіцы, даючы наказы, дзе, што і ў якім стылі будаваць. А наши, как кроты, как ковыряются под землей, вроде бы хорошо, вот президент приехал, открыли, надо быстрее, в 2 раза. Зачем я тебе то лесу покупал? Пятачки есть лесные, чтобы это были парковые зоны, где-то добавят, может быть, чего-то. Но там же людям надо и куда-то выйти, Ну, и парк отдохнуть. сделали на Цыганском Пускай делают метро, но уже не под землей, а поверху. И это они пусть строят. Метрополитеновцы. Хорошие они ребята, но делают медленно. А ось у дыктатурах зазвычай сталіцам не шансуе. Палац народаў і калізія з метро ў Бухарэсце. Палац камунізма ў Сталіна, гасцініца ў Пхеньяне, вялікія таму сведкі. Як правіла, паўторваюся, як правіла, дыктатары не маюць мастацкай ці архітэктурнай адукацыі. Таму такое ручное кіраванне не толькі выглядае смешна, але і трагічна, бо ўсё, да чаго кранаецца наш аматар акардэёну, ператворваецца на крынж у Кубе. Музей бесхустоўшчыны, які пабудуюць бліжэйшым часам, яркі прадстаўнік падобнага сораму.